Похваленный Иисус Христос. У отца Станислава его доклад был головным чином представлен директивщика слова «любовь». Где часто нужно было почуть это слово, любовь распаливая нас, распаливая нашу молитву. Так направду мой доклад, хоть его тема включить комментарий Святого Томаша Аквінського також. Дякую. Так само у центрі своєї уваги буде місць любов. Але все по колеї, покуль тема моего докладу такая, комментарий Святого Томаша Аквінського до Божьих заповедей, то я лечу, что мы позволили распочать свой доклад с того, что я зачитаю доколог, над яким будем размышлять в ближайшие 40 хвилин, и нехай так само это будет нашей молитвой. «Я, Пан Бог Твой, який вивів тебе з землі єгипетської з дому неволі. Не май інших богов опроч мене. Не уживай ім'я Пана Бога Твоего даремно. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батьку свого і маті свою. Не забивай, не чужоложь, не кради. Не сведчи фальшиво супроть ближнего Твоего, не пожадай жонки ближнего Твоего, не пожадай ничего, что належит ближнему Твоему». Кожен з вас при виході в костюл отримав пакет, яким є усі книжки, так, які ще будуть, для яких ведуться доклади, так само отримали эту книжку. Так само я вельми уважно прочитала, я человек читать перед вами, и могу поделиться, что сопромты книжка, хоть и моя большинство сторонок, вельми глубокая и вельми змест, вельми богатая. И как у 40 хвилин поспеть комментовать все заповеди, это нереально. Сам Томаш, он эту книгу склал, больше докладно, и он проводил реколлекции. И проводил от другой недели до Великого Посту до Великодня. Долгий час проходит, да? И сапоги, для этой книжки можно реколлекции вести, присвятить кожен заповеди навіть не один день. Так глубоко он показывает, поставляет это на руку, так? Тому я вирішила, що поки ви книжки маєте, так, можете так само дома активировать час, как больше таких групп молитвы, подробно прочитать, поговорить про свои веды, як ми повинні виконувати Божі заповіді, так? А я зверну більш увагу до того, що Святий Томаш написав у Продмові. Це правда вельми важні речі, які не можна обминути. Бо у євангельських оповіданні говориться про те, що не пойдеш на ворога у бой, поки не розсеєш свої сили, треба сопроводи, некоторые речі познати, так? Без яких неможливо потім виконувати Божі заповіді. Звертає Святий Томаш увагу свою на дві важні такі речі. Перше, що виконання Божих заповідей так направду дається вельми тяжко людям. Это все за нашей такой слабой натурой, зраненным першородным грехом. И на другую речь звертаю увагу, что нам Пан Єсус дає у отказ на эту нашу слабость, так? Його ласка настільки велика, яку нам дав, що нам вже нема потреби навіть оправдувати свої слабості, так? И он, мне такая может, такое поравнание склалось, я только читала эту книжку, уявите, что мы с великим збам подходим до Пана Бога великим збам, так? И там за этим збам лежит одинная монетка, и можно сторону подходить до его с таким невеликим своим скарбом, так? Але Пан Єсус, бачачи эту всю нашу такую слабость, неупевненість, так, то он просто щодро кожному нас засипав этот збам монетами доверху и аж переливается. Так, такие великие ласки нам дає, как мы могли все ж таки виконувати Божі заповіді. Почнем с того, как вы почули, хоть не с великим таким досвідченням,
я заўважыла, што паміж ведаю запаведь і выконваю запаведь вялікая форма ляжыць, так? І распавядаю такую гісторыю не з майго жыцця. Нядаўна была на такой сустрэчы, там пэўны ксёндз распавядаў, як яго запрасілі на рэкалекцыі ў вясковую парафію. І каб так больш даступна, трэбна людзям патлумачыць Евангелие, якое чыталася ў той дзень. А Евангелие было аб тым, якім Евангелие выдалася аб тым, што калі ідзеш да ахвярніка Божага і каб служыць так, і заўважаеш, што ў сэрцы сваім маеш нешта супраць бліжняга свайго, то пакінь свой дар, пойди, примирися со своим противником, и только тогда вернися. Ну и ксёндз вышел из амвон и пошел просто так у лавки до народу, как так иметь больше с ними контакт, размовлять на контакте, да? И говорить, вот что мы сегодня учит тебе Иисус, а я учу тебя наступному. Ты идешь ко мне по неделю у костел. По дороге вспоминаешь, что твой сосед, так, какая это будет сосед, нечто мое сопротив тебе. Что робить? Развернися, пойди до соседа, примирися. Без этого не выходь у костел. И после этих слов один человек из запошних лавок устал и каже, Алексей, послухайте, по нему будем так жить, то никто из нас не будет ходить у костел. Ну, і так насамрэч, ми бачимо ось нашу таку ось слабость. У тим, тяжко нам жити балакою, як тяжко, так? Часом, коли розмовляєш з людьми, то вони западі висом бої ведають, але коли проводиш конкретні приклади життя, то вовремя не заважаєш, що тут є порушення заповіді, так? У вас така, може, у вас є така слабость і слепота, откуда це взялося? Справа в тим, що Святий Томаш нас одразу керує на початок створення світу до того моменту, коли був створений чоловік. І при створенні Бог дав чоловіку, кожному з нас, дав світло розуму. Бо кожен чоловік повинен ведати три речі. Перше – ведать, у що вірить. Другое – ведать, чого прагнуть. І третє – ведать, що робити. Менавіта 10 Божих заповідей нам підказують, що нам треба робити. І для цього Бог нам дав світло розуму, як просто користатися і справді розуміти, що ми маємо у житті своїм чинити. Ну, все було б добре, але коли відкидаємо, що здарилося грехопадіння, чоловік одійшов від Пана Бога, і дьявол засіяв раз перший грех, поспішований грех у чоловіку, засіяв у нас пожадливість. У нас денежная не только, что до чего привела эта пожадливость, до того, что тело перестало подпорядковываться розуму. Як пише Павел, что хочу добра, але его не выполняю. Часом разумею, что такое есть добро, але его не выполняю. Можемо собі так само це зауважити, що нами часом керують зовсім інші прагнення і жадання, так? Може, можливо, коли хтось дав таку вольність, и сказал, живи як хочешь, то можно бы, по-моему, и не жила по этой заповеди. Так бы знаете, что мы как раз таки вольность свет отбирались. То есть пожадливость все перевернула у нас с головы на ноги, и мы с этого не бачим, где есть добро, где зло. Что принял Пан Бог на эту ситуацию? Пан Бог дає нам закон Писания, то есть закон Моисея. В Старом Заповете мы отримали каталог, отримали певне предписання, які підказували, як треба жити. Де є добро, де є зло. Так? Повинен було текст, предписання, правила, бо без їх тяжко чоловіку вже було знайстися. Так? Але яким чином закон Мойсея відводив людей від зла? Відводив раз страх. Бог просто учить так, що коли не будеш виконувати, покаранням за гріх буде смерть. Або які інші нещастя.
Добра ведаем, што ў старым запавеце менавіта звярталася ўвагу, калі ёсць дабрабыт, ёсць благаслаўленне, гэта доказ таго, што ты чалавек справядлівы, чалавек, які выконвае Божыя загады, так? А калі у жыцці не шчасціцца і нешта гэтым родзе, то значыць можа весці загнявіў Пана Бога, так? Такое вось уже і мышленне выкрылася менавіта пад уплывам вось гэтага закона. І людзі выконвалі менавіта Божае прадпісанне менавіта за справу пакарання. Але закон Масея не быў дастатковым, бо аказаўся недасканалым. Ён не мог прывесці чалавека цалкам да Бога, бо адводзіў не руку ад граху, не сэрца, а руку толькі, так? Сэрца ўсё ж такі, можна сказаць, не належала. Можна сказаць, што часам заповедзі, які мы вучым, падчас катэхезы вучылі перад першай камуніяй, яны такі засталіся вісець на гэтай вось плакаце ў катэхічным сальке, так? А мы выйшлі з гэтай салі, яны так засталіся вісець, а ў сэрцы не засталіся запісанымі. У жыцці рэальна мы іх там, можа, большасць людзей, які дала першую катэхізацыю, пры нікому не кіруюцца гэтымі запаведзямі. Нават не усведамляюць сабе, што трэба імі кіравацца. Напрыклад, у святой Кацярыны Сіянецкай ёсць такая малітва. Яна напісала: «Прошу тебе, Пане, каб ты зламаў волю грэшнікаў і прымусіў іх хацець таго, чаго яны не хочуць». Прытым Кацярыну Сіянецкую яе навучні называлі салодкай. Яна была настолькі вялікую любоў да іх мела, настолькі было ім прыемна з ёй размаўляць, настолькі яны адчувалі ту салодкасць Божай навукі, Божай любові ад яе, што яны называлі яе салодкай, так, салодкая матуля. Пры тым, што яна сапраўды вельмі часам катэгарычна востра гаварыла правду Божа, як ёсць, так? Калі ёсць грэх, гаварыла гэта так, як ёсць. Была вельмі патрабавальна, можа, а пры гэтым з вялікай любов'ю, так? І можна таксама памінаць, бо большасць тут, хто сядзіць, гэта мамы, так? Бабулі, мамы. Можна гэта таксама ўспомніць ваше дасведчанне выхавання дзяцей. Бо дзіця, яно часам хоча атрымаць тое, што ім падабаецца, так? А не тое, што трэба. Напрыклад, нават такі самы прымітыўны, можа, прыклад з кашай на снеданне. Дзіця можа строіць такую вайну, што не буду есці эту кашу, так? Но яна не смачная, дай мне тое, што мне падабаецца, яна смачная, я гэтага хачу. Канешне, любая маці, яка хоча дабра свайму дзіцяці, яна не пойдзе за гэтымі по поводу гэтых прагненняў дзіцяці, але будзе вывучыць, што гэта неправільна. Часам і станоўча прымусам будзе яго прымушаць, еш ты гэту карысную кашу, на марозе не буду табе даваць на сняданне. Ну і гэта насамрэч дапаможа вам зразумець, як і Бог да нас адносіцца. Мы сталі гэтымі дзецьмі разбэшчанымі, так? З-за сваёй пажадлівасці. І Пан Бог дае нам правіла, дае закон, толькі што мы яго ведаем, але часам да нас здаецца нудным, так? Мы хочам атрымаць, чаго прагне наша сэрца. Часам не усведамляючы, што гэта сэрца не жадае насамрэч не дабра прагне. І што здаецца рабіць Пану Богу? Ён часам з намі, як з тымі дзецьмі, праз розныя абставіны ў жыцці або цяжкасці, сапраўды адбірае ад нас тое, што мы хочам, да чаго імкнемся, так? Бо з сваёй слепаты не бачым, што гэта не прывядзе да добра. Ну і тады Бог можа здавацца не такім любячым і клапатлівым айцом. І тут мы памыляемся. Закон Пісання ляжаў на чалавеку цяжкае ярмо, так? Ну гэта, як часта дзеці кажуць або моладзь маралі, так? Зноў чытаецца на маралі, як трэба жыць, так? І часам, такі закон Пісання пэўна такім ярмом і ляжаў на кожным чалавеку. Але ўсё змянілася, калі прыйшоў Езус. Все кардынальна змянілася.
Менавіта весь гэты момант, калі я чытала, мяне настолькі ўзрушыў, на многіх думак таксама прымусіў, бо Езус прынос новы закон, новы цалкам, гэта закон любові. І все, што я выконваю, я павінна выконваць з любов'ю. Калі я читала гэты рядкі, я сама себе сидела и думала, пані Езу, а паводле якого закону я живу? Ці насамрэч я так серьезно почала сядаць, ці я не живу у тым старым законе, які уже давно скончыўся 2000 гадоў назад. А сёння Езус, ён пришел и давно нам принес просто лек на наши все те хваробы, слабости, грахи, а ці карыстаемся гэтым лекам, законом любові. Што ён нам говорить, што ён нам дае? Варта сабе сапраўды задаць гэта пытанне, паводле якога закону жыву я. Выконваю Божие прадпісанні за страх і пакарання, альбо выконваю як дачка альбо сын з любові. Бо гэта самая асноўная розніца паміж законам Пісання і законам Езуса, што закон Пісання рабіў нас слугамі, так? Мы выконвалі як падпорпоўваецца па-новому, як падпорпоўваецца слуга гаспадара, так? А закон Езуса нас чыніць дзецьмі Божымі, дачкой і сынам. Гэта закон вольнасці. Менавіта праз любоў нас уздальняе выконваць усе Божых заповедей, выконваць дасканала, і выконваць не з прымусу, выконваць добраахвотна, з любов'ю, так? Езус нас вучыць любові, але пры гэтым ён не патрабуе любові, каб мы далі першымі гэтую любоў. Бог нас на пачатку сам адорваў любов'ю. І наша любоў – гэта толькі адказ на ягоную любоў. А якім чынам адкрыцца на ягоную любоў? Як убачыць Бога, які стаіць нада мною поўнай любові, так? Ён стаіць над кожным з вас, нада мною, над всім, так? А як же адкрыцца? Як в конце концов адкрыць вочы і убачыць? Каб я от раз так само змогла яго полюбіць. Придумав такий приклад життя отця Юзефа Верлінда. Гэта пэўнатэрапіст. Думала праверыць перед гэтым дакладам, не паспела в інтэрнэце, мне здаецца, што ён пэўнатэрапіст. Но нейкі такі закрыты образ. Ён даў сведчанне аднойчы. Гэты фільм, коли свідчення називається «Гуру» або «Єсус Христос». Варто його поглядіти. Як я на його трапила, однойчі під час катехезу для молоді, ми розмовляли відносно першу заповідь і почали розмовляти про йогу. Ну і молодь просто запиталася, сестра, а що коли просто займаюся йогою без погруження у всі ці релігіозні там, не знаю, глубины, так. Просто занимаюсь йогой, как оздоровить себе, так? Как комплекс таких оздоровленчих практикований. Ці можна так. Ну, сказала, что не, але моего не, было недостатково, так? Хотели сапраўды почуць, чаму не. І тому, вярнувшись до хаты, так само у кляштар села, как больш так само свої веды тут поширить, почитать, як гэта его это растлумачыць, так? І наткнулся акурат таки на гэты фільм. Отец Юзеф, ён быў хімікам, так, вельмі таким таленавітым, одароным, любіў свою працу, навуку і жыў у Францыі, і в 60-е гады 20-го стагоддзя, і ў той час вельмі актыўна пранікалі ўжо ўсход сваім уплывам вельмі актыўна пранікаў у Еўропу, так? І шмат хто так направду пачалі цікавіцца йогай. Юзеф таксама трапіў на такі семінарі сустрэчы, пазнаёміўся з вельмі знакамітым гуру і стаў яго вельмі блізкім вучнем. І гуру настолькі яго, так скажем, утаемнічыў усе гэтыя справы, што той кінуў усё, дом, працу, навуку, паехаў з ім дзесьці на ўсход,
когда еще больше поглубляться в йогу, ну, исходные религии, ему в это время подавалось. Ему здавалося, что он заспокаивал свои прагнення дотикатися до чогось невідомого, такого, ну, Божого, так скажем, так? Але паколькі гэты гуру быў таксама вельмі актыўным грамадскім такім дзеячам, то да яго часта прыязджалі розныя людзі, а Юзеф быў ягоным сакратаром. І найперш людзі да яго прыходзілі, каб дамовіцца на яком сустрэчы. І аднойчы, калі ён прыйшоў пэўны чалавек і чакаў сваёй чаргі, каб увайсці да таго гуру, і размаўляў з Юзефам, і аказалася, што гэта чалавек веруючы, хрысціянін, католік. Юзеф ему признался, что он так само был окрещенный, ходил на катехизы, принимал коммунию, и той христианин его как-то пытается: послухай, а як же Иисус? А какое место Иисус занимает в твоем жизни? И отец Юзеф дает такое сведчение, что это питание перевернуло все, просто оно перевернуло все в его жизни в сердце. Ён раптово чує, быццам бы Єзус стоїть побач каля яго, стоїть, глядить на його і каже: «Дитя моє, коли ти до мене вернешся». І на що я звернула увагу в этом фильме, що менавіта він описує очі Єзуса. Так? Не бачу, конечно, його дословно так, як у тілі, так просто духовно бачу. Очі Єзуса були повні любові. Яны быццам бы не бачылі, Езус не бачыў гэтай гады здрады, так, што гадамі ён, як ахрышчаны чалавек, адышоў ад Пана Бога, займаўся йогай, увогуле іншую рэлігію акунуўся. Езус не бачыў гэтай здрады. Ён глядзеў з такой любов'ю на яго і пытаўся: «Такі дзіця, калі ты да мяне вернешся». І вось на маю думку, менавіта гэта сустрэча з Божай любоўю уздаміла Юзефа да таго, каб кінуць усё. І ён тую хвіліну ўсё кінуў. И он выехал снова в Европу с маленькой торбой, там, где лежали самые необходимые вещи, кинул одразу, бо зустрівся з Божою любов'ю. И был готов, и был уже здольный отказать на эту любовь. И может здаваться, что только до неких выбранных людей Бог помовляє таким чином. Ось такое некая яркая зустріча, так, з Єзусом, після чого зміняється все. Але це не так. Не треба лічити, що це комусь тільки наканувано, ось так, таке навертання пережить кожен з нас. Для кожного з нас Бог, хто таке навертання, хто таку зустрічу з його любов'ю. Як відкритися на цю любов? Святий Томаш говорить, що треба виконати дві умови, як зустрітися з Божою любов'ю. Перше – це старання слухати Божє Слово. Стараемся слухать Божье Слово, контакт со Словом Божьим. Слухать, тут, конечно, коли чуємо свої інші, так, але так само слухати у сенсі читати, так, бо ми коли читаємо, то ми чуємо його голос просто, чуємо Бога, який до нас звертається. Хочеш зустрітися з Богом, звертайся до Біблії, шукай його там, знайдеш цю любов. Кожного може свій період часу пройде, коли Пан Бог вирішить з'явитися перед тобою, оказати свою любов, але Боже Слово нам відкриває просто прямий шлях до цієї зустрічі, так? Тому Боже Слово необхідно читати. Наступне, другое, це розважання над Божими добротами. Просто розважання, що Бог мені дав, от чого він мене уберег, що в моєму житті, як Бог вкладав в це моє життя, коли просто, задумуватися, вспоминати своє життя часом, так, то можна сопродизувати, що те, що ви раніше не розуміли, чому Пан Бог це допустив, з часом стається зрозумілим, на що він це допустив. И зауважаешь труды ягоную любовь, такую мудрость, такую вот предбачливость ягоную, что сапраўды нас ахова, берагае, вядзе кудысьці, так? Что все не выпадкова адбываецца. Так само приведу приклад. Вернулась я недавно с реколлекций своих особистых, и там реколлекционист однойчы подчас казання нам дал такое задание. Читалось Евангелие про
маці сыноў Забедеевых, якая прасіла, каб Jesús пасадзіў яе сыноў злева і справа боку ад сябе, так? Jesús, конечно, не выканаў гэту яе просьбу. І пасля ксёндз Алексей скажа такія словы, што у момант смерці Jesúsa на Голгофе яна стаяла пад крыжом, гэтая маці, і, магчыма, у той момант, калі глядзела, хто знаходзіўся па левай старане, па правай старане у Jesúса, яна дзякавала Пану Богу, што не выслухаў яе просьбы і не выканаў. І ксёндз рэкалекцыяніст нам гаворыць: сёстры, папробуйце падзякуйце Пану Богу сёння за ўсе вашы невыслуханыя просьбы. І сапраўды варта успамінаць ўсё тое, што Пан Бог робіць у нашым жыцці, каб заўважыць менавіта гэтую любоў. Тады і наш сэрца таксама будзе распальвацца да яго адказу. Калі ён так мяне любіць, аберагае, то як сэрца можа стрымацца, так? Можа, вельмі такое жорсткае сэрца толькі стрымаецца. Добре, гэта две умовы, як адкрыцца на Божую любоў, слухаць Слова Божае і разважаць над Божымі дабротамі. Калі мы гэту любоў спазналі, як яе зберагчы? Бо заўсёды ёсць такая небяспека, што можа страціць адносіны з Панам Богом, так, разарваць. Таксама две умовы, как не страціць пазней гэту любоў. Аддаліць сэрца ад усяго, што зямное, то есть не даваць распальвацца нашай пажыдлівасці. Отдалить от всего, что земное, что нас отдаляет от Пана Бога. Не бояться, поглядеть это свое сердце, до чего оно привязано, до богатства, до славы, до меркования людей, до чего привязано, так? Как не бояться оторвать от этого своего сердца и целиком это сердце дать Пану Богу. Поверьте, когда сердце посвящено Пану Богу, то оно будет вельми так само досконало любить и все остальное, так? Знаєте, саме часом діляться люди, кажуть: мені здається, Пан Бог хоче від мене нешта добрати, шмат чого добрати. Гэтыя адносіны, а замест гэтага толькі яму час посвяціць. Не гэта ён патрабуе. Бо пакуль ты Богу не даеш свайго сэрца цалкам, то твоё сэрца можа цалкам любіць таксама і жонку, і мужа, і дзяцей, і сяброў, і працу, і абавязкі, так. Яно будзе цалкам любіць. А калі Бог прысвячае серце цалкам, тады і цалкам з усім сэрцам можна любіць родных, блізкіх, бацькоў, дзяцей, працу, абавязкі. І другое, вялікая цярплівасць у няшчасцях. Сапраўдная любоў, яна толькі ўзмацняецца, калі дзеля любімага, дзеля таго, каго любіш, ты зносіш какие-то терпения, так? Тому принимать все, что нас наподковано на эту духу Божьей любови, духу веры, это допоможет эту любовь нашу узмацнять и развивать. У книги «Буття», Святий наш так коментує Божа книгу «Буття», там, де описується, як почався потоп, і води потопу узняли ковчег. Води, він втекли, що це є те турботи і тяжкості, а ковчег – це наша душа. Когда правильно переживаем с таким доверием и любовью всякие тяжкости, то наша душа вздымается до Пана Бога. Закон любові, який дав нам Єсус, він все-таки універсальний, бо ми вже не можемо оправдатися: я не ведаю заповіді, я не ведаю предписання, ви не ведаєте ще нечто. Коли люблю, то виконую, так? Що, коли поступаю, люблю, то буду, навіть не ведаючи те самі заповіді, я і так буду чути в своєму серці, що це, не можна виконувати, так? Воно завжди підскаже. Закон любові, він просто доступний для всіх. І для адукованих, неадукованих, для тих, хто ведає, тих, хто не ведає. Головне любити. Головне відказати так само на Божу любов. Добре, і апошнє, що нам дає цей закон? Ось коли я згаджаюся жити паводле гэтага закону, що він мені дасть, так? Дає вельми такие плёны великие приносить. Когда живем по воде любови, наше життя несе великі плёны. І перше, нараджає у нас духовне життя. Духовне життя народиться тільки менавіта тоді, коли відкриємо своє серце на любов Божию.
Той, кого любить, пише Танаш, присутничає у тим, хто любить. Той, кого любить, присутничає у тим, хто любить. Любов переменяє того, хто любить. Любов переменяє того, хто любить, у того, кого любить. Бо коли ми любимо Бога, то становимося подобними до Його. Коли ми любимо речі марні, нікчемні, то з часом так само становимося подобними до їх. И я ответила, что тело мое душу, именно это душа оживляет тело, так? Душа покинет тело, и мы станем одразу мертвым, то любовь оживляет нашу душу. Без любови душа мертвая. Так само, как написано в Писании, что все дары Духа Святого без любови – это ничто. Можно поравнать просто это мертвое тело с сдобренными каштанными камнями. Любовь головная. Другий плен – гэта якраз таки виконання Божих заповедей. Коли откроешь свое сердце на любовь Божию, коли она станет таким спонтанным отказом на Его на любовь, виконання заповедей будет это просто такой осолодой, радостью. Нечем таким вельми натуральным. Той, кто любит в теле любови, здійсняє великие речи. Тому и заповеди не будут тяжкие, коли любишь Пана Бога. Наступне гэта оборона супроть того, что скіравана супроть нас. Тим, хто має любов, не перешкодять ніякі бедствия. Усе переменится на их користь. Неудачи, тяжкости здаются солодкими тому, кто любит. Я тут так само приклад життя нашої святої Катерини Сіянецької. Вона настільки любила Пана Бога, що вельми марила стати мученицей, так? Померти за веру, за Иисуса. И так шукала этого мучеництва, что она жила такие неспокойные часы, когда шумат был этих войн, между совестью, так? И такие, политичные, такие войны там были, так? И она была прихильницей, когда однойче знову так поднялся бунт, митинг, так видно, что ее могли забить, так? Просто летели на ее жовнері и могли забить, менавіта за її поглядами кровальну, за то, что она чему научала, и она уже готова была кинуться, и на сусташ открытыми руками, и вот, коляска, забейте меня, так? Что она так шукала этого мученичества за Иисуса. А коли бачили эту реакцию, просто развернулись и пошли. Им это было незрозуміло, так? Чому чоловік так охотно шукає терпіння для любові до Бога, так? То есть была такая шаленая у любови до Бога. Наступное счастье. Любовь – это счастье. Без любови все недостатковое. И только от любови, от узровня любови залежить узровень счастья. Счастливый настолько, насколько ты любишь. Наступное – прощение грехов. Любовь несоправданная без покаяния. Кто по-соправдному любит, той по-соправдному шкодує за свої грехи, і шукає очищення своїх грехов. Наступне – освячення серця нашого. Любов учить усьому, що потрібно для збавлення. Радость, справедний супокой і велика гордість. Гордість дітей Божих. Бо коли дійничаю з любові Божої, то роблю не як слова, але як вольне, бо роблю усе доброхотно. Ну и на завершение я так хотела ще раз згадати і підкреслити, може, ось це питання, яке найбільше у мене повстало після ось того, коли читала, что святый Томаш Аквинский в промове написал до 10 Божьих заповедей. Ось это питання, по якому закону живу я? По закону Писания и виконуваю из-за страху, або я уже открою для себя этот закон любови и живу тем законом, який принес Иисус. Давно принес его нам, правда? Уже 3000 годов. Может, как открыть очи и бачить, что мы живем уже іншу таку епоху, коли Пан Бог пропонує нам інше відношення з ним. Все робить з любові до Його, виконувати заповідь Божию з любові до Його.
Я желаю вам так само вельми такої пльони, може, читання, розважання над 10 Божими заповідями. Ну, повірте, вельми добрий коментарій Тамаш Аквінський написав до кожного, так? Питаю, що супроти про кожного можна було робити доступну катехезу і судне такі рекорекції. Дякую.